Бога. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. Некалькі гадоў таму назад з клопатам і любоўю хрысціянскіх бацькоў мы ўпершыню прынеслі нашых дзяцей у касцёл, каб ахрысціць іх. Божае жыццё, атрыманае нашымі дзецьмі падчас святога хросту, мы падтрымлівалі і развівалі іх так, як маглі, як умелі самі, расказвалі пра Бога. Пасля вадзілі іх на заняткі рэлігіі і на нядзельную святую імшу, каб яны маглі яшчэ лепш пазнаць Хрыста і палюбіць Яго сваім дзіцячым сэрцам. Мы шчаслівыя, што сёння ў гэтым касцёле нашыя дзеці прыступяць да першай святой камуніі. Таму сёння перад сабранай тут сям'ёй і ўсёй парафіяй мы просім вас, шаноўны ксёндз пробашч, аб малітве за нашых дзяцей, каб яны маглі прыняць Пана Езуса ў сваё сэрца, каб іх сяброўства з Хрыстом і Маці Божай трывала і ўзмацнялася праз усё жыццё. Гэта маё шчасце дзяліцца Богам з іншымі, таму раблю гэта з вялікай радасцю. Дарагія бацькі, ці можаце мне пацвердзіць, што дзеці добра падрыхтаваліся да годнага прыняцця Хрыста ў Эўхарыстыі? Так, дзеці добра падрыхтаваліся, а мы сваім жыццём і малітвай дапаможам ім зберагчы жыццё дзяцей Божых. Дзякуем Пану Богу, цяпер няхай дзеці з увагай удзельнічаюць у святой імшы, каб добра падрыхтаваліся прыняць Хрыста ў першай святой камуніі. Дарагія браты і сёстры, мілаваныя ў Хрысце Пану, сёння мы збіраемся каля алтара Пана, каб адзначыць две вялікія урачыстасці. Першая з іх — гэта урачыстасць Найсвяцейшай Троіцы. Мы ушаноўваем самую вялікую таямніцу нашай веры, таямніцу Бога ў Тройцы адзінага. Першая нядзеля пасля паслання Духа Святога становіцца для нас добрай нагодай, каб усвядоміць веліч Бога, які аб'явіўся і дзейнічае ў трох асобах: Айца, Сына і Духа Святога. Айцец спасылае свайго Сына, каб ён даў нам збаўленне, а Дух Святы абудзіў у нас веру, дзякуючы якой чалавек з даверам адкрываецца перад Богам і прымае яго дар — жыццё вечнае. Гэтая таямніца пераўзыходзіць наш чалавечы розум, але адначасова для нас, веруючых, яна з'яўляецца радасцю і вялікай надзеяй. Радасцю, бо ў веры мы пакліканы да сузірання Найсвяцейшай Тройцы ў вечнасці, да з'яднання з Богам. І сам гэты факт, што Бог пажадаў наблізіць да нас, людзей, гэтую таямніцу, напаўняе, канешне, ўсіх нас вялікай радасцю. Другая вельмі важная падзея, урачыстасць — гэта першая святая камунія. Дарагія дзеткі, вось і настаў той дзень, калі наша супольнасць збіраецца вакол алтара разам з вамі, першакамунійнымі дзецьмі, якія прайшлі адпаведную падрыхтоўку, паспяхова здалі экзамены, і сёння іх свята. Позіркі бацькоў, дзядуляў і бабуляў, хросных, блізкіх і ўсёй парафіяльнай супольнасці сёння скіраваныя ў іх бок. Сёння свята гэтых дзяцей, але адначасова і свята ўсёй нашай парафіі, бо яна узбагачаецца групай тых, хто будзе прымаць актыўны ўдзел у Эўхарыстыі, у святой імшы, каб утвараць адзіную супольнасць жывога касцёла. Таму ад шчырага сэрца яшчэ раз вітаю ўсіх прысутных. Перадусім вас, дарагія дзеці, вашых бацькоў, хросных, вашых родных, усіх блізкіх вашаму сэрцу. Вітаю гасцей нашай парафіі, якія прыбылі, каб разам з намі праслаўляць добрага Бога і дзякаваць Яму за вялікія рэчы і цуды, якія Ён здзяйсняе ў нашым жыцці. Заахвочваю усіх нас да супольнай пакорнай малітвы за гэтых дзетак, якія першы раз прымуць хлеб вечнага жыцця, жывое цела і кроў нашага Збаўцы, Пана Езуса Хрыста. Падчас гэтай імшы я буду маліцца ў інтэнцыі першакамунійных дзетак, каб іх жыццё было напоўнена прысутнасцю жывога Бога, каб яны трывалі ў еднасці з Богам, каб добры наш нябесны Айцец благаславіў кожны дзень іх хрысціянскага жыцця, каб умацоўваў у іх сэрцах веру, надзею, любоў і, канешне, каб яны заўсёды ішлі шляхам збаўлення. Малюся таксама і за іх бацькоў, каб дапамагалі ўзрастаць у Божай ласцы і былі для сваіх дзяцей добрым прыкладам жыцця паводле жывой і моцнай веры. А цяпер, дарагія браты і сёстры, перапросім Бога за нашыя правіны, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, над намі, Пане, змілуйся. Змілуйся над намі, Хрысце, змілуйся над намі. Молімся. Божа ласкавы Ойча, Ты спаслаў на свет Свайго Сына, Слова праўды і Духа асвячэння, каб адкрыць людзям Тваю дзівосную таямніцу. Учыні, каб мы, вызнаючы сапраўдную веру, спазналі вечную хвалу Троіцы і аддавалі пашану адзінаму ўсемагутнаму Богу. Праз нашага Пана Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей сказаў народу: «Спытайся ў даўніх часоў, якія былі перад табою, ад таго дня, калі Бог стварыў чалавека на зямлі, ад аднаго краю нябёсаў аж да другога. Ці было некалі штосьці такое вялікае, як гэта? Ці было вядома штосьці падобнае? Ці чуў народ голас Божы, які гаварыў з агню, як ты чуў, і застаўся жывы? Або ці спрабаваў некалі Бог прыйсці і выбраць сабе народ паміж іншага народа, праз выпрабаванні, знакі і цуды, і вайну? Моцнаю рукою і ўзнятым плячом, і праз чыны страшныя, праз усё тое, што зрабіў для вас Пан, Бог ваш, перад вашымі вачыма ў Егіпце. Таму ведай цяпер і захоўвай у сэрцы сваім, што Пан ёсць Бог на небе ў вышыні і на зямлі ўнізе, няма іншага. Захоўвай Яго пастановы і Яго запаведзі, што я наказваю табе сёння, каб добра было табе і тваім сынам пасля цябе, каб доўгі быў твой век на зямлі, якую на ўсе дні дае табе Пан. Гэта Слова Божае. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Праўдзівае слова Пана, і ўсе ўчынкі ягоныя верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе. Міласцю Пана поўніцца зямля. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Словам Пана створаны нябёсы, дыханнем Яго вуснаў уся іхняя моц. Бо Ён прамовіў, і сталася, Ён загадаў, і з'явілася. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Вось вока Пана над тымі, хто Яго баіцца, над тымі, хто спадзяецца на Яго міласэрнасць, каб Ён душу іх уратаваў ад смерці і накарміў іх у час голаду. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Душа наша чакае Пана, Ён наша дапамога і абарона. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі, бо мы на Цябе спадзяемся. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, усе, каго вядзе Дух Божы, гэта сыны Божыя, бо вы не прынялі духа няволі, каб зноў баяцца, але прынялі духа ўсынаўлення, у якім мы клічам: «Ава, Ойча». Гэты самы дух сведчыць духу нашаму, што мы дзеці Божыя, а калі дзеці, то і спадкаемцы, спадкаемцы Божыя, спадкаемцы разам з Хрыстом, калі толькі мы церпім разам з Ім, каб разам з Ім і ўславіцца. Гэта Слова Божае. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Богу, які ёсць, які быў і які прыходзіць. О, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, о, алелюя, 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 алелюя. О, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне ўсялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння веку». Гэта слова Пана. Пахвалёны Езус Хрыстус. Дорогие дети, первое, что я хочу вас попросить, чтобы вы сейчас так хорошо-хорошо улыбнулись. Хорошо? Улыбнулись все. И родители тоже крестные, даже те, которые маски одели, все улыбнулись. Потому что вы не представляете даже сейчас, какая радость на небесах. Вы даже себе не представляете. Сейчас все ваши ангелы, ахоўнікі, да, все ангелы, все святые радуются вместе с нами, потому что мы переживаем самый чудесный момент нашей жизни, и этим самым моментом чудесным является каждая святая Евхаристия, каждая святая Мша. Потому что в этот момент вместе с нами прославляют Бога все ангелы, все архангелы, все святые вместе здесь, в этой Липецкой фаве. Сейчас вместе с нами прославляет Бога Мария, Матерь Божия. Она сейчас вместе с нами. Может, мы глазами своими этого не видим, но мы точно, точно верим в это. У нас есть другие еще глаза. Какие глаза, как вы думаете? Глаза веры. Эти глаза веры, они очень важны. Поэтому отсюда и радость, и отсюда большое такое, знаете, благодарение Богу за вот этот день. И знаете, самое чудесное то, что Бог про этот день думал уже давным-давным-давно, несколько миллиардов лет тому назад. Представляете? Когда Он сотворял весь этот мир, когда Он сотворял всю Вселенную, когда Он сотворял нашу планету Земля, когда Он сотворил человека, Он думал уже о каждом из вас. Он знал уже каждого из вас. И Он думал об этом чудесном моменте, когда Андрей, Наталья, Ольга, Сергей, Никита приступят, или там Денис, да, или Давид приступят первый раз к коммунии святой. И Он приготовил этот день. И поэтому все наши благодарения сегодня, конечно же, Ему. Да? Все наши благодарения, все наши такие порывы духовные, все это, все благодарение Господу, который приготовил для нас этот чудесный день. Конечно же, мы благодарим сегодня, вообще сегодняшний день — это такой день благодарения, возможно, и воспоминания тоже. Мы благодарим Бога за этот день, за этот праздник. Благодарим, конечно же, Богу за наших родителей, которые вместе с нами, за наших крестных, за наших родных, которые вместе с нами сейчас переживают этот день. Но мы к этому дню все серьезно готовились. То есть мы к этому дню, к первому причастию, к первой коммунии святой, мы все шли. И это такая длинная дорога, или все-таки не длинная, как вы думаете? Сколько мы так готовились к этому дню? Интересный вопрос, сразу говорю, такой подхватливый немножко, но. 2 года. 2 года. Кто еще думает по-другому? Сколько мы шли к этому дню? Всю жизнь. Всю жизнь. Всю жизнь. Всю жизнь, хорошо. А самый первый момент, когда началась вот эта наша дорога к этому празднику, как вы думаете, какой это момент? Когда нас перекрестили. Когда нас покрестили, это тоже важный момент, но самый-самый важный момент. Ну, может, кто-нибудь ответит. Когда мы родились. Когда мы родились. А я еще больше скажу. Когда мама с папой ваши узнали, что под сердцем вашей мамы вы уже появились. Это первый, самый, самый первый момент, от которого началась ваша дорога к этому празднику. Тот момент, когда вы очутились под сердцем вашей мамы. Да? И вот эта любовь ваших родителей, любовь мамы, любовь отца, которой их одарил Господь, это и есть начало дороги к этому празднику первой коммунии. Потом, что произошло? Какой следующий этап на нашей дороге, как вы думаете? Тут уже, правда, сказали. Мы родились. Мы родились. Мы родились, и радости наших родителей просто было выше крыши, как говорится. Да? Да? Родители, отец вообще всем рассказал, что у него там родился сын или родилась чудесная дочь. И сказал: «Вы со мной все радуйтесь, потому что у меня сегодня великий, великий день, у меня родился сын или у меня родилась дочь». Да? И Господь нас вел уже через вот это рождение наше. Да? Дальше, что с нами, какой этап следующий? Хрост. Крещение. Правильно, хрост. Очень важный момент нашей жизни, потому что во время крещения что происходит? Избавляемся от першароднага граха. Мы избавляемся, то есть Бог очищает нас от першородного греха и что еще? Делает нас с кем? Божымі дзецьмі. Своими детьми делает. Это самый, наверное, тоже чудесный момент в жизни нашей, когда Бог назвал каждого из вас по имени, и Бог знает каждого из вас по имени. Помните об этом. Бог знает каждого из нас по имени. Назвал нас своими детьми и сказал: «С этого момента, с момента крещения твоего, я твой отец, а ты мой любимый сын и моя любимая дочь. И все мое, говорит Господь, все, что мое, это твое. Жизнь вечная твоя, Царство Небесное твое, все, что мое, все самое великое, все самое святое, все самое благородное, все самое светлое и доброе, все твое». Представляете? И это произошло в момент нашего крещения. То есть Бог снова нас, заметьте, нам иногда кажется, что мы идем все время к Богу, да? Что мы что-то сделали для Бога и так далее. На самом деле это Он ведет нас, это Он приближается к нам. Мы сделали один шаг, а Он уже тысячу шагов сделал в нашу сторону, чтобы быстрее прибежать к нам, чтобы мы могли участвовать в Его жизни, в жизни Троицы. Да? Вот мы сегодня переживаем праздник Троицы, да, Троицы, Бога Троицы Единого. И вот этой жизнью своей Господь начинает делиться с нами от момента крещения. Следующий этап, который нас, видно, привел к этому великому дню, какой, вы думаете? Что еще в вашей жизни важно, чтобы мы приготовились к первому причастию? Першы год да камуніі. Хорошо, но сначала перед первому году до коммунии, сначала нужно сказать про кого? Пана Бога, про Пана Бога то нужно всегда говорить. Но Бог дал вам родителей, да? И тут родители когда? Споведзь. Споведзь — это тоже будет этап, но сначала. Итак, вот смотрите, вы появились под сердцем мамы, потом мы родились, потом нас окрестили, и сейчас с этого момента, во время крещения, родители ваши сказали, что мы все сделаем для того, чтобы мой ребенок, которого я сильно люблю, был хорошим кем? Божьим ребенком. Божьим ребенком, верующим человеком. То есть мы будем ему помогать. И вот этот этап воспитания в вере ваших родителей, когда они дают хороший пример вам, когда они вместе с вами молятся, когда они вместе с вами приходят на святую мшу, это все привело нас к этому знаменательному событию, к этому нашему великому дню Первой Коммунии Святой. И я думаю, что родители сегодня ваши также вспоминают свое причастие первое, свою первую коммунию. Вы когда-нибудь спрашивали у родителей своих, как они переживали свою коммунию святую? Да? Если кто-то не спросил, обязательно сегодня спросите. Скажите: «Мама, папа, там все хорошо, приготовление к праздничному столу — это хорошо, но сначала расскажи мне, как было в твоей жизни первая коммуния». Это тоже очень интересно. Очень интересно. У меня, например, была коммуния в 1982 году. В 1982 году. Давно это было, совсем по-другому это все было, не так празднично, как сейчас, но так же радостно на душе, как и у вас сейчас было. Вот, поэтому сегодня я думаю, что родители тоже, смотря на вас, вспоминают. вспоминают свою первую коммунию, что они переживали. Возможно, возобновляется вот эта любовь в их сердцах, в их душах, потому что вот это все праздничное настроение, оно помогает нам снова увидеть, что Бог рядом, что Бог мой Отец, что Он мной заботится, что Он всегда меня ведет с дорогой спасения, делится со мной своей жизнью, своим счастьем, жизнью вечной. Да? Я думаю, что кроме родителей вам помогают на этом жизненном пути, на этой дороге к первой коммунии, кто еще помогал? Кто еще помогал? Крестные, тут сказали. А кто еще? Очень важные люди в нашей. Бабушки и дедушки. Бабушки и дедушки. Бабушки вы слышали? Дедушки тоже слышали. Вы очень важные в жизни этих детей. Не так давно я встретился с человеком, ему уже где-то за 40, может, под 50 лет. И я говорю: «Вот у нас будет первая коммуния. Будет 150 деток до коммунии приступать». И этот человек и радовался. И я заметил, что у этого мужчины слеза появилась на глазу. И я говорю: «Что случилось? Расскажите». Он говорит: «Знаете что, я хочу вам рассказать, что у меня было во время первой коммунии святой». И он рассказывает такую историю. Я принял коммунию святую, пришли мы все домой, и родители, и крестные, и были бабушка и дедушка. И тогда дедушка подошел ко мне и, как всегда, обнял меня. Но самое, говорит, интересное, что всегда он, когда меня обнимал, всегда целовал в щеку. А это поднял меня, дедушка, наверное, тоже такой серьезный был, сильный, поднял меня и поцеловал меня в сердце. И говорит этот человек взрослый, говорит: «Я это помню до сегодняшнего дня». И я у него спрашиваю: «Что случилось, почему ты меня не целуешь в щеку, как всегда, а почему поцеловал в сердце?» И дедушка, мудрый человек, верующий человек, он сказал, что сегодня ты принял Иисуса, живого Бога, и Он сейчас живет в твоем сердце, в душе твоей. И я целую самого Бога сейчас. Представляете, как это все важно для ваших дедушек, для ваших бабушек, которые сейчас вместе с вами и радуются, и переживают, и, возможно, и плачут с радости, да? И вот сегодня мы, конечно же, благодарим Бога за наших бабушек и дедушек, потому что они часто тоже нас учили молитвы, правда? Меня тоже, например, не только мама там учила молитвы, но и учила и бабушка, с которой мы вместе всегда вечером молились, и маёвае набожэнства, и чэрвенцовае. Это учителя нашей веры. Какой еще? Тут уже говорили, следующий этап какой еще? Какой этап нашей жизни, который привел нас к этому дню? Значит, вот, сейчас, кто сказал? Споведь. Споведь святая. А что такое споведь вообще? Как вы думаете? Это калі мы очищаемся от греха. Мы сами очищаемся или кто-то нас очищает? Пан Бог. Пан Бог. В пятницу это произошло, да, в вашей жизни? В пятницу у вас была первая споведь. Всегда помните об одной такой правде. И вы, и родители, все взрослые, помните, что каждая споведь – это прежде всего встреча с живым Богом, который всегда тебя ждет, который к тебе всегда выходит навстречу. Взрослые, помните, такая притча есть о блудном сыне. Бог милосердный выходит к человеку, а человек приходит и говорит: «Боже, прости, я сокрушаюсь в своих грехах, я больше не хочу грешить. Я вижу, какая это вся трагедия в моей жизни, этот грех, который я совершаю, поэтому прошу у тебя прощения». И что Бог делает? Он прощает. Дети, всегда помните, Бог никогда не осуждает нас. Бог никогда не осуждает нас. И крест, который вы видите, когда мы приходим в нашу Минскую фару, об этом говорит: Бог никогда не осуждает человека. Бог сильно любит каждого из нас. И эта любовь очистила ваши сердца и ваши души в момент таинства исповеди. И так будет всегда. Нету такого греха, чтобы Бог не простил нам. Нету такого греха, который бы Бог не победил своей любовью, своей добротой. Помните всегда об этом. И часто, часто исповедуйтесь. Если мы совершили какой-то грех, мы сразу бежим и просим у Бога: «Боже, прости, без Тебя я не умею жить, без Тебя я не умею дышать, без Тебя я не умею прощать». Следующий этап. Итак, мы уже совсем-совсем близко. Коммуния. Коммуния, которую мы все ожидаем. Да? Когда вы будете приступать к коммунии святой, пожалуйста, вы так сильно, сильно подумайте о том, что сейчас происходит. Не просто так пришли, уклякли, приняли тело и кровь нашего Господа, коммунию святую и ушли. Нет, в этот момент Господь приходит, чтобы Он уже простил все твои грехи. А сейчас Он хочет соединиться так с тобой, как никто другой. Потому что коммуния святая — это что такое вообще? Как вы думаете? Ну, как вы знаете? Коммуния святая — это Тело Иисуса. Живое тело и кровь Иисуса Христа. Знаете, когда кто-то жертвует за кого-то себя, это досконалая любовь. Иисус пожертвовал, Он умер за нас и воскрес, чтобы мы жили вечно. Но перед своей смертью установил таинство Евхаристии, коммунии святой. И свою первую коммунию тогда, в Великий Четверг, переживали апостолы, правда? У них тоже была своя первая коммуния. У нас тоже сегодня, да? И, как вы сказали, это живое тело и кровь нашего Господа Иисуса Христа. То есть Бог хочет соединиться с нами. Он хочет, чтобы мы питались Его телом и Его кровью, которая нас очищает. Я знаю, что это сейчас очень сложно понять, но в это нужно верить, и чтобы эта вера возрастала, Бог дал нам много-много таких помощи своей. Это Его Слово. А Слово Божие, это, как мы иначе говорим, что такое Слово Божие? Святое Писание или Библия, да? Я думаю, что у каждого из вас должна, я уверен в этом, что у каждого из вас должна быть Библия, потому что это Слово Бога Отца, которое Он говорит каждому из вас. Конечно же, помощью такой является каждое таинство. Помощью такой является также и наш костел, где мы тоже встречаемся с Богом и воссоединяемся с Ним. Помощью для вас это ваши близкие, ваши семьи. Помощью для вас будут также уроки религии, на которые вы дальше будете ходить, я надеюсь. Вот. Но все это ведет к тому, чтобы мы давали такое хорошее свидетельство о Боге, который живет в нас и действует в нас и через нас. И сейчас я вам хочу показать такую одну вещь. Очень такая важная вещь. Может, кто-нибудь знает, как это называется? Знаете? Монстранция. Это монстранция. Видите, здесь есть такие дверки. Вот. И что нужно делать с монстранцией? Класть туда тело Иисуса. Хорошо. То есть монстранция для того, чтобы туда нужно класть тело Иисуса Христа. Да? А скажите, Что вам напоминает эта монстранция? Ну, скажи громко. Солнышко напоминает. Хорошо. То есть оно как солнце, с такими лучиками. А солнце что оно должно делать? Светить и греть, согревать. Так вот, я хочу вам сказать, дорогие дети, сегодня, урачыстасць, праздник Первой Коммунии, вы будете такой монстранцией. А еще монстранция для того, чтобы не только там, то есть солнце, не, монстранция для того, чтобы адоровать Пана Иисуса. То есть, когда люди приходят в костел, и здесь выставлена монстранция с Паном Иисусом, люди становятся на колени и прославляют Бога, благодарят Ему, да, просят Его о прощении и просят о нужной благодати. Это называется адорация. Так вот, я хочу вам сказать, вы сегодня как это солнышко, как эта монстранция, примите Пана Иисуса, будете светить светом Божьим, будете делиться теплом самого Господа, но еще, когда вы пойдете домой, и вы будете гулять, или там ходить в школу, ну сейчас уже отдыхать, да, или там в другие места ходить, вы будете нести самого Бога будете нести в этот мир другим людям. Поэтому желаю каждому из нас, особенно вам, дорогие дети, чтобы вы всегда осознавали, что, приняв Иисуса, нужно этим Иисусом делиться. Поэтому пусть Бог благословит каждому из нас, благословит вам, дорогие дети, вашим семьям, вашим родным. Прославляйте Бога, радуйтесь и всегда улыбайтесь. Аминь. Цяпер наступае абнаўленне абяцання хросту. Калі ласка, падыдзіце, запаліце свечкі. Дорогие дети, да таго часу, як у час гэтай святой імшы вы прыступіце да святой камуніі, прыміце цела Пана нашага Езуса Хрыста, адрачыцеся ад зла і граху, а таксама вызнайце сваю веру. Неўзабаве пасля вашага нараджэння бацькі і хросныя прасілі для вас ласку святога хросту і абавязаліся, што выхаваюць вас у веры і навучаць жыць так, як належыць дзецям Божым. Цяпер прыйшла хвіліна, каб вы самі вызналі веру і адракліся ад зла. Зрабіце гэта пры запалёнай пасхальнай свечцы, ад якой некалі ваш бацька запаліў хрысцільную свечку. Усе запалілі свечку. А цяпер слухаем мае пытанне і моцна адказваем, гучна адказваем. Ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над табою? Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыш у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Падчас урачыстасці з нагоды першай святой камуніі дайце, дарагія дзеці, Пану Езусу таксама абяцанні. Ці абяцаеш прытрымлівацца ў жыцці Божых і касцёльных наказаў? Ці абяцаеш паглыбляць сваю веру і рэгулярна наведваць урокі рэлігіі? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Служи Богу, ще раз, дочимать Прагнем шчырше, Касцёла слухать каждый час и в святой вытрвать верше. Боже, дзенькі Цi, жесть ми Касцёла отварши. Ближить умереть прагне. О, Пане Боже, дзенькі Цi, жесть ми Касцёла отварши. Ближить умереть прагне. Бога адзінага ў Тройцы, міласэрнага і літасцівага, цярпелівага і шчодрага на ласку, просім за ўсіх людзей на зямлі. Пане Езу, Ты збудаваў на зямлі касцёл з верных Табе людзей. Дапамажы, каб у нашыя дні ён абвяшчаў Евангелле ўсяму стварэнню і верна захоўваў Божыя запаведзі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты даў сваім апосталам і вучням уладу накіроўваць наша жыццё на Божы шлях. Трымай у сваёй апецы святога айца Францішка, біскупаў, усё духавенства, а асаблівым чынам ксяндза пробашча Уладзіміра і святароў, якія працуюць у нашай парафіі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты сам дазволіў жыць у нашай прыгожай бацькаўшчыне. Навучы нас любіць яе, а кіраўнікам дай ахвоту клапаціцца аб духоўным і матэрыяльным дабрабыце грамадства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты ў сакрамэнце хросту з'яднаў нас з сабою, а сёння прыйдзеш да нас у святой камуніі. Дапамажы, каб мы заўсёды былі верныя Богу і ўзрасталі ў Божай ласцы і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты ўзрастаў у сям'і разам з Марыяй і святым Юзафам. Просім Цябе за нашы сем'і, бацькоў, хросных, а таксама за ўсіх настаўнікаў, выхавацеляў і нашых сясцёр, якія нас вучаць праўдам веры, каб Бог узнагародзіў іх працу і клопат здароўем і патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты сказаў: «Дазвольце дзецям прыходзіць да Мяне». Просім за ўсіх дзяцей і моладзь ва ўсім свеце, каб мелі магчымасць пазнаваць Бога і карыстацца ягонымі ласкамі, якіх удзяляе праз святыя сакраменты. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты сам кіруеш людзей да збаўлення. Просім за ўсіх нас тут прысутных на гэтай святой імшы, каб узмоцненыя Божым Словам і хлебам эўхарыстычным з надзеяй ішлі праз жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, адзіны ў Тройцы, Ты аказваеш нам сваю любоў, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашае жыццё згаджалася з вызнаванай верай праз Хрыста, Пана нашага. У гэты асаблівы дзень мы адкрываем наша сэрца для Езуса і прыносім нашыя сціплыя дары. Прымі, Пане, гэтую свечку, святло Хрыста і сімвал нашай веры. Хай яе святло асвячае цемру нашых сэрцаў, каб па прыкладу Марыі мы былі вернымі вучнямі Хрыста. Прыносім кветкі, сімвал нашай удзячнасці Богу за дар жыцця і веры, за нашых бацькоў, выхавацеляў і ўсіх тых, хто падрыхтаваў нас да гэтага важнага здарэння. Няхай удзячнасць нашых сэрцаў заўсёды упрыгожвае Твой алтар. Прымі, Пане, гэтую садавіну, сімвал нашых добрых учынкаў, якія з'яўляюцца выразам нашай любові і прагнаннем дзяліцца гэтай любоўю з іншымі у доме, школе, на вуліцы. Прыносім хлеб, сімвал адзінства і ахвяры, бо шматлікія перамоленыя зярняты сталіся гэтым хлебам. Дзякуем Табе, добры Божа, за ўсіх людзей, якія сваімі малітвамі і працай дапамагаюць нам узрастаць у веры. Пане Езу, праз гэтыя фотаздымкі хочам ахараваць кожнага, хто сёння першы раз прыме Цябе ў сваё сэрца. Хай заўсёды ў нашым жыцці будзе месца для Цябе. Прымі, Пане, дар нашых бацькоў, няхай ён прыпамінае нам пра гэты дзень першай святой камуніі і прыносіць радасць іншым. Дары Эўхарыстыі – хлеб, віно, вада. Езу, кожная эўхарыстычная ахвяра – памятка Тваёй смерці і ўваскрасення. Гэта найвялікшы дар, які Ты нам пакінуў, але мы часта аб гэтым забываем. Просім Цябе, улі ў нашае сэрца радасць з кожнай святой імшы. Я дарую, Пане мой, усё. Памаліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. А таксама на карысць нам. Пане наш Божа, мы звяртаемся да Цябе і пакорна просім, асвяці нашыя дары і праз гэтую ахвяру учыні нас саміх для Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты з адзінародным Тваім Сынам і Духам Святым, адзіны Бог, адзіны Пан, не праз адзінства асобы, але праз адзінства сутнасці асобаў Тройцы. А тое, у што мы, дзякуючы Твайму адкрыццю, верым аб Тваёй славе, без адрознення вызнаем таксама аб Тваім Сыне і аб Духу Святым. Такім чынам, вызнаючы сапраўднае і вечнае боства, мы ўшаноўваем тры Божыя асобы адной сутнасці і роўнай велічы. Гэтую веліч праслаўляюць усе анёлы і арханёлы, херувімы і серафіны, якія не перастаюць штодзённа паўтараць у адзін голас, усклікаючы. Святы, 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 Усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё уваскрасенне. У Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Сёння ў белым хлебе, маленькім і чыстым, прыйшоў да мяне Ты, Хрысце, слаўлю Цябе сэрцам празрыстым. І хай са мною славіць усё, жывёла, птушкі, рэкі, таксама і зямля, хвала Табе навекі. Хачу Хрысту даць жыццё, хоць кароткае, няважнае, хачу я быць святлом Тваім, святым агнём алтарным. Дай мне сілу такую, мой Бог, каб я шчыра любіў і верыў, каб я жыў, як Ты навучаў, і крочыў дарогай збаўлення. Молімся. Пане наш Божа, сакрамэнт, які мы прынялі, і вера ў адзінага Бога ў святой непадзельнай Тройцы, няхай прынясуць нам збаўленне душы і цела, праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе, у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту, прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Паслухаем цяпер аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Успамогі, у аўторак Маці Божай Фацімскай, у сераду Маці Божай Добрай Рады, у чацвер у 18 гадзін Маці Божай Нястомнай Дапамогі, пятніцу Беззаганнага Зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, у суботу Маці Божай Ружанцовай і ў нядзелю ў 18 гадзін Маці Божай Міласэрнасці. Інтэнцыя святога Ружанца на месяц чэрвень. Молімся, каб Бог благаславіў супольнасць жывога ружанца і іншыя малітоўныя таварыствы ў нашай гродзенскай дыяцэзіі. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 31 мая свята адведзінаў Найсвяцейшай Панны Марыі. У гэты дзень заканчваецца маёвае набажэнства. 1 чэрвеня ўспамін святога Юстына Мучаніка. Гэты дзень, гэта сусветны дзень дзіцяці. Заахвочвае маліцца за дзяцей, клапаціцца аб іх добрым рэлігійным выхаванні. У чацвер, 3 чэрвеня, урачыстасць абавязковая Найсвяцейшага Цела і Крыві Пана Езуса, урачыстасць Божае Цела. Парадак святых імшаў у нашым касцёле, як у дзень святочны, у 9, 11, 13 і ў 18:30. Святой імшы о гадзіне 16 у гэты дзень не будзе. Гэта таксама першы чацвер месяца, молімся аб шматлікія і святыя пакліканні да святарства, манаскага жыцця і місійнага служэння. З 3 па 10 чэрвеня перажываем актаву Божага Цела. 4 чэрвеня, першая пятніца месяца, аддаем пашану Найсвяцейшаму Сэрцу нашага Збаўцы Езуса Хрыста, набажэнства о гадзіне 9 пасля малітвы ружанцовай. 5 чэрвеня ўспамін святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка. Гэта першая субота месяца, дзень малітваў да Найсвяцейшай Панны Марыі, набажэнства да Беззаганнага Сэрца Марыі, пасля святой імшы а гадзіне 9. 6 чэрвеня, першая нядзеля месяца, адарацыйная нядзеля, пасля святой імшы а гадзіне 9 выстаўленне Найсвяцейшага Сакрамента, вяночак да Божай міласэрнасці, адарацыя да 13 гадзіны, а пасля святой імшы а гадзіне 13 адбудзецца эўхарыстычная працэсія і ўрачыстае благаслаўленне, таксама змена ружанцовых таямніц. У гэтым годзе ў сувязі з эпідэміяй каранавіруса працэсія Божага Цела вуліцамі горада не будзе. Працэсія адбудзецца каля касцёла наступную нядзелю пасля імшы а гадзіне 13. У гэты дзень, таксама ў наступную нядзелю, перажываем дыяцэзіяльны дзень бацькі. Заахвочваем асабліва ў гэты дзень маліцца за нашых татаў, за бацькоў, за жывых і памерлых. 1 чэрвеня распачынаецца чэрвеньскае набажэнства. Будзем ушаноўваць Найсвяцейшае Сэрца Езуса. Парадак набажэнства будзе такі самы, як у часе набажэнства маёвага: раніцай у 8:30, вечарам у 18 гадзін, і в нядзелю урачыстасці пасля імшы гадзіне 13. Калі хто не можа прысутнічаць на гэтым набажэнстве тут, у касцёле, заахвочваем таксама адпраўляць гэтае набажэнства пры прыдарожных крыжах, а таксама і дома ў сваіх сем'ях. У закрыстыі пры выхадзе з касцёла можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем усім вам, дарагія мае, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Шаноўны ксёндз, якое шчасце, прыйшоў мой Езус у маё сэрца, мой слаўны Бог, і пра гэты момант я памятаць буду, мне радасць вечную Ён прынёс. Шаноўны ксёндз пробашч, мы твае дзеці, мы адчуваем, як любіш нас. Табе дзіцячае шчырае дзякуй, а за шумлівасць нашу прабач. Удзячны табе мы, наш святар дарагі, што ў нашы сэрцы ты Езуса даў. І гэтую радасць праз дні і гады мы захаваем, як слаўны дар. Вядома, цяжкая работа ўсіх спавядаць, кожнаму прабачэнне ў імя Хрыста Пана даць, атрымаць з рук Хрыста прабачэнне. Гэта Божая ласка і вялікая ёй цана. Вельмі вялікая радасць, першая святая камунія, аб якой ніколі не забуду я. За тыя дары, якія атрымалі вам, складаем падзяку святарам. Памятаеш, мама, як начертила першы знак крыжа на лобе маім, як маліцца мяне навучыла і любіць Бога усім сэрцам сваім? Памятаеш, тата, як у нядзелю браў з любоўю на рукі свае і падымаў высока ў касцеле, каб бачылі Бога вочкі мае? Успамінаю сёння і малюся сардэчна, каб Пан Езус над намі трываў, каб Ён у вас і ўва мне застаўся навечна і на кожным шляху ўзмацняў. У гэты радасны для нас дзень з усяго сэрца хочам падзякаваць нашым бабулям і дзядулям, хросным бацькам, пану арганісце, моладзі, настаўнікам і выхавацелям, сябрам і сяброўкам, гасцям, якія прыехалі на наша свята, і ўсім, хто з намі падзяляе радасць нашай першай сустрэчы з жывым Езусам у святой камуніі. Сёння прашу я ў сэрцы Пана Бога, каб кожнага прысутнага тут Ён благаславіў і найсвяціў Ён да сябе дарогу, каб з верай і любоўю на свеце добра жыў. Шаноўныя святары, ксёндз пробашч, ксёндз Раман. Сённяшні дзень для нас, бацькоў, гэта час падвойнай радасці, бо разам з нашымі дзецьмі ўспамінаем момант, калі мы першы раз прымалі Езуса ў нашае сэрца. Не было б сённяшняга дня і гэтага свята, калі б не вашае святарскае служэнне. Хочу вам сардэчна падзякаваць за ўсю працу падрыхтоўкі, 2 гады навукі нядзельнай святой імшы, за ўсе жыццёвыя парады, а перш за ўсё, за служэнне нашым дзецям у сакраменце пакаяння і за ўдзяленне ім сакраменту Эўхарыстыі. Спадзяёмся, што гэта першае спатканне прынясе плён у наступных сустрэчах, што кожную нядзелю будуць прыходзіць на святую імшу, каб у ёй прымаць поўны ўдзел, а прысутнасць Бога ў сэрцы пераменіць іх жыццё, працу, навуку. Няхай Бог, даўца усялякага добра, благаславіць вас за ўсю працу і дапамогу. Шаноўныя, дарагія нашы сёстры, сястра Анна і Галіна, сардэчна дзякуем вам за тое, што нашы дзеці годна падрыхтаваліся і прынялі сёння Езуса Хрыста ў Эўхарыстыі. Вы пасеялі ў сэрцах нашых дзяцей самыя галоўныя зярняткі, зярняткі веры. І мы верым, што ў будучым жыцці яны абавязкова дадуць добры плён. Ад імя ўсіх бацькоў мы жадаем вам радасці, здароўя, дароў Духа Святога. Няхай Найсвяцейшая Марыя Панна агартоўвае вас любоўю і клопатам кожную хвіліну і выпрошвае свайго Сына ўсе неабходныя ласкі для вас. Наша ўдзячнасць, канешне, Богу за гэты цудоўны дзень, за гэтую цудоўную урачыстасць. Тут не буду паўтараць усе гэтыя падзякі, дзеткі ўсім падзякавалі, усім тут прысутным, нікаго не мінулі. Але ад нас усіх я хацеў бы падзякаваць для вас, дарагія дзеткі, за вашу прысутнасць, за вашае адкрытае сэрцы, за вашае чыстае сэрцы і за вашае сэрца, якія напоўнены цяпер самім Богам. Вы Божыя дзеці. І Бог жыве ў вас, а цяпер асаблівым спосабам жыве ў вас. Пасля прыняцця камуніі святой вы асаблівым спосабам з'ядналіся, Бог з'яднаў вас з самім сабой. Таму вялікі дзякуй, дзеці, за ваша сведчанне веры. Няхай гэтая вера заўсёды ўзрастае. У гэтым вам будуць дапамагаць вашы бацькі, вашыя хросныя, блізкія вашаму сэрцу, дзядулі, бабулі. Дзякуй вам, дарагія дзеткі, за вашы такія усмешкі, за вашыя такія цудоўныя вочы. Я заўсёды кажу, што ў гэты дзень у вашых вачах я заўсёды бачу неба, бо гэта сапраўды так і ёсць. Бог жыве ў вас. Калі ласка, памятайце аб гэтым заўсёды, сведчыце, давайце сведчанне аб гэтым сённяшняму свету. Бо я ўпэўнены, што вашае жыццё ад гэтага моманту будзе іншым, будзе іншым, бо яно стало больш Божым жыццём. І я веру, што, дзякуючы вам, дарагія дзеткі, нашае жыццё, жыццё нашай айчыны Беларусі таксама будзе іншым, бо вы будучыня нашай айчыны, вы будучыня Беларусі. Можа, сярод вас, перадусім сярод вас я веру, што усе вы добрыя людзі, добрыя хрысціяне. І І дай Божа, каб вы перамянялі аблічча гэтай нашай беларускай зямлі. Можа, хто сярод вас і будзе і міністрамі, а можа, і хто будзе прэзідэнтам, чаму не? Я веру ў тое, што вы зможаце перамяніць будучыню нашу, каб яна была больш Божай, больш такой сапраўднай, напоўненай праўдай, любоўю, дабратой і справядлівасцю. Бо цяпер гэта ўсё ў вас ёсць. Таму, дарагія бацькі, калі ласка, ўсё зрабіце для таго, каб ўсё, што Бог даў і дае вашым дзецям, гэта ўсё узмацнялася і станавілася ўсё большым і большым. Цяпер, дарагія дзеткі, кожны з вас атрымае хлеб. Гэта такая добрая традыцыя ўжо даўно нашай парафіі, першую камунію, калі прынялі мы хлеб жыцця вечнага Езуса Хрыста, жывога Бога, прымаем таксама хлеб, каб потым гэтым хлебам падзяліцца з нашымі блізкімі. А гэтым хлебам, дзелячыся гэтым хлебам, мы будзем дзеліцца таксама нашай любоўю, нашай дабратой, радасцю з таго, што Бог пасярод нас, што Ён жывы і жыве ў нас. Таму, калі ласка, цяпер падыдзем і прымем, атрымаем гэты вялікі знак любові Божай — хлеб. А цяпер прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Witajcie pochwalony Jezus Chrystus. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. Некалькі гадоў таму з клопатам і любоўю хрысціянскіх бацькоў мы ўпершыню прынеслі сваіх дзяцей у касцёл, каб ахрысціць іх. Божае жыццё, атрыманае нашымі дзецьмі падчас святога хросту, мы падтрымлівалі і развівалі, як умелі. Як маглі мы самі, расказвалі сваіх дзяцей пра Пана Бога. Пасля вадзілі іх на заняткі рэлігіі і на нядзельную святую імшу, каб яны маглі яшчэ лепш пазнаць Хрыста і палюбіць Яго сваімі дзіцячымі сэрцамі. Мы шчаслівыя, што сёння ў гэтым касцёле нашыя дзеці прымуць першую святую камунію. Таму сёння перад сабранай тут сям'ёй і ўсім касцёлам мы просім вас, шаноўны ксёндз пробашч, аб малітве за нашых дзяцей, каб яны годна маглі прыняць Пана Езуса ў першы раз. Каб іх сяброўства з Хрыстом і Маці Божай трывала і ўзмацнялася праз усё іх жыццё. Гэта маё шчасце дзяліцца Богам з іншымі, таму раблю гэта з вялікай радасцю. Дарагія бацькі, ці можаце мне пацвердзіць, што дзеці добра падрыхтаваліся да годнага прыняцця Хрыста ў Эўхарыстыі? Так, дзеці добра падрыхтаваліся, а мы сваім жыццём і малітвай дапаможам іх зберагчы жыццё дзяцей Божых. Дзякуем Пану Богу. Цяпер няхай дзеці з увагою удзельнічаюць у святой імшы, каб добра падрыхтаваліся прыняць Хрыста у першай святой камуніі. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія дзеткі, сёння мы збіраемся каля алтара Пана, каб адзначыць две вялікія урачыстасці. Першая з іх — гэта ўрачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. Мы ўшаноўваем самую вялікую таямніцу нашай веры, таямніцу Бога ў Тройцы адзінага. Першая нядзеля пасля спаслання Духа Святога становіцца для нас такой добрай нагодай, каб усвядоміць веліч Бога, які аб'явіўся і дзейнічае ў трох асобах: Айца, Сына і Духа Святога. Айцец спасылае свайго Сына, каб ён даў нам збаўленне, а Дух Святы абудзіў у нас веру, дзякуючы якой чалавек з даверам адкрываецца перад Богам і прымае яго дар — жыццё вечнае. Гэтая таямніца пераўзыходзіць наш чалавечы розум, але адначасова для нас, веруючых, яна з'яўляецца радасцю і надзеяй. Радасцю, бо ў веры мы пакліканы да сузірання Найсвяцейшай Тройцы ў вечнасці, да з'яднання з Богам. І сам гэты факт, што Бог пажадаў наблізіць да нас, людзей, гэтую таямніцу, напаўняе, канешне, ўсіх нас радасцю. Другая вельмі вялікая важная падзея, урачыстасць — гэта першая святая камунія. Дарагія дзеткі, вось і настаў той дзень, калі наша парафіяльная супольнасць збіраецца вакол алтара разам з вамі, першакамунійнымі дзецьмі, якія прайшлі адпаведную падрыхтоўку, якія паспяхова здалі экзамены таксама. І сёння іх свята. Сёння іх свята і позіркі ўсіх нас, бацькоў, дзядуляў, бабуляў, хросных, блізкіх, усёй парафіяльнай супольнасці, усе позіркі скіраваныя на іх. І сёння свята гэтых дзяцей, але адначасова і свята ўсёй парафіі, бо яна узбагачаецца групай тых, хто будзе прымаць актыўны ўдзел у Эўхарыстыі, каб утварыць адзіную супольнасць жывога касцёла. Таму ад шчырага сэрца яшчэ раз вітаю ўсіх тут прысутных, перадусім вас, дарагія дзеці, вашых бацькоў, хросных, вашых родных, усіх блізкіх вашаму сэрцу. Вітаю гасцей нашай парафіі, якія прыбылі, каб разам з намі праслаўляць добрага Бога і дзякаваць Яму за вялікія рэчы і цуды, якія Ён здзяйсняе ў нашым жыцці. Заахвочваю ўсіх да супольнай малітвы, пакорнай малітвы за гэтых дзетак, якія першы раз прымуць хлеб жыцця вечнага. Жывое цела і кроў нашага Пана Езуса Хрыста. І падчас гэтай імшы я буду маліцца ў інтэнцыі першакамунійных дзетак, каб іх жыццё было напоўнена прысутнасцю жывога Бога, каб яны трывалі ў гэтай еднасці з Богам, каб добры наш нябесны Айцец благаславіў кожны дзень іх хрысціянскага жыцця, каб умацоўваў у іх сэрцах веру, надзею, любоў, і каб яны заўсёды ішлі шляхам збаўлення. Малюся таксама і за іх бацькоў, каб дапамагалі ўзрастаць у Божай ласцы і былі для сваіх дзяцей добрым прыкладам жыцця паводле жывой і моцнай веры. А цяпер перапросім Бога за нашыя правіны, за нашыя грахі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, над намі, Пане, змілуйся. Змілуйся над намі, Хрысце, змілуйся над намі. Божа ласкавы Ойча, Ты спаслаў на свет свайго Сына, Слова праўды і Духа асвячэння, каб адкрыць людзям Тваю дзівосную таямніцу. Учыні, каб мы, вызнаючы сапраўдную веру, спазналі вечную хвалу Тройцы і аддавалі пашану адзінаму ўсемагутнаму Богу, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей сказаў народу: «Спытайцеся ў даўніх часоў, якія былі перад табою, ад аднаго дня, калі Бог стварыў чалавека на зямлі, ад другога краю нябёсаў аж да другога. Ці было некалькі штосьці такое вялікае, як гэта? І ці было вядома штосьці падобнае? Ці чуў народ голас Божы, які гаварыў з агня? Як ты чуў і застаўся жывы? Або ці спрабаваў некалькі Бог прыйсці і выбраць сабе народ паміж іншага народу, праз выпрабаванні, знакі і цуды, і вайну, моцнай рукою і ўзнятым плячом, і праз чыны страшныя, праз усё тое, што стварыў для вас Пан, Бог ваш, перад вашымі вачыма ў Егіпце? Таму ведай цяпер і захоўвай у сэрцы сваім, што Пан ёсць Богам на небе, у вышыні, на зямлі ўнізе, і няма іншага. Захоўвай Яго пастановы і Яго запаведзі, што наказваю табе сёння. Каб добра было табе і тваім сынам пасля табе, каб доўгі быў твой век на зямлі, якую на ўсе дні дае табе Пан, твой Бог». Гэта Слова Божае. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Праўдзівае слова Пана, і ўсе ўчынкі Ягоныя верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе. Міласцю Пана поўніцца зямля. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Словам Пана створаны нябёсы, дыханнем Яго вуснаў уся іхняя моц. Бо Ён прамовіў, і сталася, Ён загадаў, і з'явілася. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Вось вока Пана над тымі, хто Яго баіцца, над тымі, хто спадзяецца на Яго міласэрнасць, каб Ён душы іх уратаваў ад смерці і накарміў іх у час холаду. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Міласэрнасць Твая, Пане, няхай будзе над намі, бо мы на Цябе спадзяёмся. Шчаслівы народ, які Пан выбраў сабе ў спадчыну. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, усе, каго вядзе Дух Божы, гэта сыны Божыя, бо вы не прынялі духа няволі, каб зноў баяцца, але прынялі духа ўсынаўлення, у якім мы клічам: «Абба, Ойча». Гэты самы дух сведчыць духу нашаму, што мы дзеці Божыя, а калі дзеці, то і спадкаемцы, спадкаемцы Божыя, спадкаемцы разам з Хрыстом, калі толькі мы церпім разам з Ім, каб разам з Ім і ўславіцца. Гэта Слова Божае. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Богу, які ёсць, які быў і які прыходзіць. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне ўсялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння свету». Гэта слова Пана. Хвалёны Езус Хрыстус. Дорогие дети, первое, что я хочу вас попросить, я просил на первой группе и сейчас вас, потому что вы это, наверное, тоже лучше нас, взрослых, умеете делать, сделайте такую красивую улыбку сейчас. Да? Родители тоже, крестные тоже, взрослые тоже, несмотря на то, что некоторые в нас в масках, все хорошо, сделайте хорошую улыбку. И эта пусть улыбка будет такая искренняя, настоящая, потому что мы даже себе сейчас не представляем, в какой мы радости принимаем участие. Да, может, до конца мы еще не осознаем, но все небо сейчас радуется с этого момента. Потому что прежде всего мы сейчас участвуем в Святой Мше. А Святая Мша — это центральный момент в жизни каждого христианина. Лидская фара, этот момент, Святая Мша, это сейчас центральный пункт вообще во всей Вселенной для нас. И вместе с нами радуются все ангелы, все архангелы, все святые. Вместе с нами прославляет Бога сейчас Найсвятейшая Мария Панна. Все наши ангелы, которые нас оберегают, да? И мы, может, этого не видим глазами чисто человеческими, но у нас есть еще другие глаза, правда? Какие это глаза веры? Кто уже сказал? Какие? Какие это глаза? Глаза веры, все правильно. И мы сегодня, конечно же, благодарим Бога за этот чудесный день, за это воскресенье и за этот чудесный праздник, который называется первое святое причастие, первая коммуния. И Господь также призывает всех нас, весь костел, здесь земной и небесный костел, прославлять и благодарить Его, и радоваться вместе с вами. И я уверен, дорогие дети, что сейчас ангелы немного вам завидуют, что вы примете уже через пару минут самого Господа, тело и кровь нашего Господа Иисуса Христа. Поэтому это такой важный момент, важный день благодарения. Я думаю, что это также и день воспоминаний, о чем мы еще вспомним про это. Так вот, первая святая коммуния. Скажите, а что вообще такое коммуния святая? Коммуния святая, что это такое? Принятие Тело и еще? Это правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа в плоти хлеба. Молодец, добра. И одна правильно ответила, и вторая правильно ответила девочка. Это тело и кровь нашего Господа Иисуса Христа. К этому дню мы все готовились, приготавливались. И к этому дню мы, ну, так постепенно шли. А как вы думаете, подумайте, с какого момента началась наша дорога к этому дню, к празднику Первой Коммунии Святой? С чего это все началось, как вы думаете? С чего все началось? Это наша дорога. Ну, сейчас. С того, когда нас покрестили? Это тоже важный момент, но еще раньше, кто как думает? Когда мы начали ходить на религию. Это тоже важный момент, об этом скажем. А кто еще может что сказать? С рождения. Хорошо. А я еще вам скажу чуть-чуть больше. Что? С момента, как Пан Иисус умер. Это тоже важный момент, потому что Иисус умер и воскрес, и перед смертью своей Он установил это таинство Евхаристии, да? Это тоже все важно, но самое интересное, знаете, что самый первый момент этой дороги к этому празднику ваш, это когда ваши родители, ваша мама и ваш папа узнали, что под сердцем вашей мамы находитесь вы. Это самый тот важный момент, первый момент, когда они узнали, что вы уже появились в этом мире. Пока под сердцем мамы, и вы были под сердцем мамы, и отсюда большая радость. Огромная радость того, что они приняли этот дар Божий, наполнили уже тогда вашу жизнь своей любовью. То есть все началось с великой любви Божией, которую Бог вложил в сердца ваших родителей. И они ответили на эту любовь. И вот этот момент, это самое то начало, когда началась наша дорога к этому празднику, в котором мы сейчас принимаем участие. Когда вы очутились под сердцем мамы. И тогда, конечно же, мы можем сказать, что Бог уже давно думал об этом великом празднике, и все приготовил для него. Потому что, знаете, когда Господь сотворял весь этот мир, всю Вселенную, это было несколько десятков, сколько-то миллиардов лет тому назад, когда Он сотворял эту землю, когда Он сотворял человека, Он думал о каждом из вас. Господь знал каждого из вас уже тогда. И Он все сделал для того, чтобы мы сегодня пережили в 2021 году этот праздник. Но Он уже тогда, несколько миллиардов лет тому назад, Он думал о каждом из вас. И Он уже тогда приготавливал. Но для нас все началось тогда, когда мы появились под сердцем мамы. Следующий этап, что? Мы родились. Наше рождение. Это тоже этап к нашему празднику. Мы родились. Мы появились в этом мире. То есть все и Наши родители, наш отец, там, мама, папа говорили: «Посмотрите, какая у меня красивая дочка, какой у меня прекрасный сын». Они говорили: «Все вот это принц настоящий, это принцесса настоящая». Они радовались и благодарили Бога за ваше рождение. И уже тогда вместе с вами приближались к этому дню, который мы сейчас переживаем. Следующий этап, как вы думаете, что дальше было? Наше крещение. Да, наше крещение. Наше крещение. А что такое крещение? Что происходит в момент таинства крещения? Мы збаўляемся ад першароднага грэху. Мы избавляемся, нас Бог очищает с первородного греха, да, через таинство крещения. И мы становимся кем? Сегодня это было во втором чтении. Ну, давайте. Дзецьмі Божымі. Детьми Божьими. И мы имеем право Бога называть как? Отец, да? Отец. То есть вы, когда говорите молитву «Ойча наш», «Ойча наш», «Отче наш», мы не просто же там говорим: «Ну, Бог наш как бы наш Отец». Нет, Он наш Отец. Потому что в таинстве крещения, это вот этот новый этап нашей жизни, который ведет к этому празднику, который мы переживаем, в таинстве крещения Бог назвал вас по имени. Бог знает каждого из нас. Он знает даже лучше, чем мы сами себя знаем. Да? И Он нас знает по имени, назвал вас по имени и сказал: «С этого момента ты мое любимое дитя, ты мой любимый сын и любимая дочь моя, а я твой отец. И все мое, говорит Господь, это твое, Царство Небесное твое, жизнь вечная твоя, счастье вечное, это все твое». Потому что, когда Господь приходит и одаряет человека, то Он отдает все. Он не дает чуть-чуть, Он нам отдает самого себя. Он отдает полностью все, что имеет. По-другому Господь не умеет. Да? Он, если дает, то сполна. И наша радость, наше счастье, оно может быть полным, если мы сможем принять Божию благодать, если мы будем открыты на Его любовь. И это произошло в моменте таинства крещения, когда вас крестили, когда ваши родители принесли вас в костел, может быть, в нашу Лидскую фару, и покрестили во имя Троицы. Мы сегодня как раз переживаем праздник Бога в Троице Единого, да? Отца и Сына и Духа Святого. И началась в нас новая жизнь. Мы стали новым творением, мы стали детьми Божьими, и Божья жизнь в нас, в нас. Следующий какой этап, который ведет нас к этому дню? Мы ходим на уроки религии. Хорошо, нет, все правильно. А что перед уроками религиями? Кто нас учил, например, молиться? Бабушка. Бабушка. Первая молитва, например, «Отче наш», нас учили наши родители. Хорошо. И вот здесь, родители, слышите, вы огромный пример для своих деток, потому что ваша вера, ваш пример веры действительно помогает возрастать в вере ваших детей. Вы, когда крестили ваших детей, вы давали такую обязанность перед Богом, да, складывали, что я обязуюсь воспитать своего ребенка в вере. И это произошло. Этот праздник Первой коммунии свидетельство того, что вы сдерживаете обещания, которые вы дали перед Богом. Да? То есть вы помогаете возрастать. Через что? Через то, что вы благословите своих детей, через то, что вы молитесь вместе с ними, через то, что вы вместе с ними ходите на мшу святую каждое воскресенье. Да? Это все имеет огромное значение. Вы даже себе не представляете, какое огромное значение имеет для формирования сердца, души, духовной жизни вашего ребенка. Здесь сказали тоже очень важных людей, вспомнили, это наши дедушки и бабушки. Да? Нашей жизни они тоже огромную роль играют, потому что они тоже иногда первые те, которые нас учат. Они готовы с нами ходить везде, особенно в костел тоже, да, вместе с нами молятся. Я недавно встретился с таким человеком, ему, ну, наверное, он такой ровесник мой, может, чуть-чуть старше. И я говорю ему, что вот скоро у нас праздник первой коммунии, 150 там или больше детей до первой коммунии, а он, видно, даже мужчина такой взрослый, и он чуть-чуть, чуть ли не заплакал от счастья, да, говорит, как это все так прекрасно, говорит, я помню хорошо свою первую коммунию. Я говорю, расскажите, как это все было. Так вот, он рассказывает, что когда я принял коммунию святую, после праздника мы пришли домой, ну, понятно, там праздничный стол какой-то там был, ну и были за праздничным столом мои дедушка и бабушка. И дедушка взял меня на руки, а дедушка, наверное, такой большой такой был, сильный мужчина, поднял, говорит, меня на руки и, как всегда, обнял. И я уже, говорит, как всегда, ну, всегда будет так, как всегда. Он обнимает и целует меня в щечку. Да? А здесь поднял меня, обнял и поцеловал меня в сердце. Не в щечку, а поцеловал прямо в сердце. И этот мужчина рассказывает, я до сих пор помню этот поцелуй своего деда, который поцеловал меня в сердце. И он говорит, я спрашиваю, что ты делаешь, почему не как всегда, там, в щечку и все. Он говорит, потому что сегодня произошло чудо, ты принял Господа в свою жизнь, и Бог к тебе живет сейчас. И я целую самого Господа, который живет в тебе, который действует в тебе и через тебя. И этот взрослый мужчина помнит этот великое свидетельство своего дедушки, которого уже нету. Но он до сих пор помнит и верит, истинно, живо верит в то, что когда он приходит на святую мшу и принимает коммунию, он принимает живого Бога. И я думаю, что все взрослые, которые участвуют в этой святой мше, в этом празднике, вспоминают свой день первой коммунии. Вы, дорогие детки, спросите у своих детей, у своих родителей, как было в их жизни, знаете? Потому что очень интересно спрашивать, как они переживали свою первую коммунию, помнят ли они, что было, как было, какая погода была, что там говорил ксёндз, или, может, ничего не говорил, а может, просто они были в таком закруцении, не знали вообще, на седьмом небе находились и ничего не помнят. Пускай вспоминают, пускай расскажут вам, как и что переживали. Потому что сегодняшний праздник — это не просто воспоминание, это обновление для нас, взрослых людей, вот этой живой веры в том, что мы, принимая коммунию святую, мы не принимаем хлеб, мы принимаем живое тело и кровь нашего Господа Иисуса Христа. Итак, следующий еще этап. Что у нас еще? Вы уже говорили про это, что дальше? Мы ходим на уроки религии. Хорошо, уроки религии. Иногда это очень все сложно, да, не хотелось, может быть, ходить на уроки религии, потому что нужно ходить и в школу на уроки, а тут нужно еще на уроки религии ходить. Но так как Бог дал вам родителей ваших, крестных, бабушек, дедушек, кого вам еще Бог дал во время уроков религии? Ну-ка. Нет, кого? Кого? Друзей. Друзей. Хорошо, хороший ответ. Но прежде всего, посмотрите налево и направо. На двоих тут человек. Ну, кто? Давайте. Сестер. Сестер наших дал. Это тоже один из планов Божьих, которые Бог тоже так запланировал, чтобы в вашей жизни появилась такая сестра Анна, сестра Галина, которые безумно вас любят, которые прежде всего любят Бога, но любят очень сильно вас и делятся с вами своей жизнью и своей верой, своей любовью. И мы сегодня тоже за них благодарим Бога, правда? Ну, потому что Он дал на вашем этапе жизненном который ведет к этому празднику таких прекрасных сестер. Следующие, так, уроки религии прошли, сдали мы экзамены. Что дальше? Мы идем к первой споведи. Мы идем к первой споведи. Очень важный момент. Вообще, помните всегда о такой простой правде. Каждая исповедь, каждая святая коммуния, Мша святая, это встреча с живым Богом. Повторите: встреча с живым Богом. Помните, что Бог живой, и когда вы приходите на исповедь, вы приходите к Богу, который ждет вас всегда. Взрослые знают такую притчу о блудном сыне. А эта притча иначе называется притча о милосердном отце, который всегда готов простить нам все наши грехи, какие бы мы только грехи бы не сделали, если мы искренне сожалеем, если мы хотим исправиться, если в нас есть желание исправиться и жить по Божьим заповедям, Господь исцеляет наши сердца, Он прикасается нашей душе, исцеляет ее и дает нам жизнь, жизнь вечную, счастье вечное. И всегда помните о том, что каждая исповедь приближает нас к Богу, соединяет нас с Богом, потому что грех нас разъединяет, он разрывает наши отношения. Итак, исповедь, это произошло в пятницу, и сейчас последний такой этап – это Святая коммуния. Святая коммуния, первая святая коммуния. Господь установил исповедь, таинство исповеди, но Он так полюбил каждого из нас, что захотел быть очень близко каждого из нас. А тот человек, который сильно любит другого, всегда жертвует себя. И Господь себя жертвует в каждой святой мши для нас и за нас. И поэтому Он говорит: это мое тело, это моя кровь. Бери и ешь, бери и пей. То есть Он дает нам себя как еду, чтобы мы не устали, чтобы мы не устали на дороге к спасению, чтобы мы всегда были сильными, чтобы эта тайна исповедь, тайна коммунии Святой Евхаристии делала нас еще сильнее, еще более богаче Богом, мудрыми, да? Поэтому помните всегда об этом и с великим благодарением приходите на каждую святую мшу. Да? Сегодня ваша первая коммуния святая. Знаете, вы похожи на тех апостолов, потому что Святой Иисус Христос установил таинство Евхаристии когда? Великий четверг, да? И тогда апостолы, у них была первая святая коммуния тоже, как у вас. И вы очень похожи, да, на них, потому что вы также такие готовые, святые, чистые ваши сердца. И поэтому сегодняшний день, как я уже сказал, он особенный. Итак, Господь нас привел к этому великому празднику. И знаете, приготовил для вас такой знак. Может, кто-нибудь скажет, что это за вещь такая? Она тяжелая немножко. Ну-ка, как она называется? Кто-то знает? Ну, спрошу у девочки. Это Иисус Христос. Это еще не Иисус Христос. Наисвятейший сакрамент. Еще нет. Здесь, смотрите, здесь это сделано из железа. Есть такие дверки. Вот, есть дверки для чего-то. Кто знает, как это назвать? Я знаю, что это сложно. Монстранция. Да, видите, это называется монстранция. Как вы, ну, вот посмотрите, что припоминает эта монстранция для вас? Что припоминает она? Солнце. Солнце, все правильно, лучи такие, да? Что солнце делает? Оно светит, и еще что? Греет. Солнце греет. Почему я вам показываю вот эту вещь? Это монстранция, в которую вкладывается Найсвятейшее тело Иисуса Христоса. Да, коммуния святая. И вы являетесь, сегодня будете такой живой монстранцией. Почему? Потому что вы примете живого Бога. Но монстранция, и вы будете, как, знаете, вот эти лучики солнца, да, светить, будете своей добротой обогащать также этот мир теплом, светом, да, чтобы этот мир становился лучше и лучше. Вы живая монстранция. Но монстранция, когда здесь находится Пан Иисус, живой Бог, ее выставляют, да, ставят на алтаре, чтобы люди ее адоровали. Не монстранцию, а Пана Иисуса. Да? Но она служит для адорации. И заметьте, вы, как живая монстранция, тоже сегодня примете самого Бога. Закончится мша святая, но Бог, которого вы примете, будет жить навсегда в вашем сердце. И вы выйдете из нашей Вицкой фары, чтобы нести этого Бога другим людям, чтобы другие люди, которые видят вас, прославляли Бога и говорили: «Посмотрите на них, какие они радостные, какие они светлые, какие они чистые, какие они добрые, какие они отзывчивые, как они умеют прощать, как они умеют любить». И люди, когда будут видеть это все в вас, на самом деле будут прославлять Бога, который живет в вас, действует в вас и через вас. Вы живая монстранция. Поэтому желаю всем нам такой сильной веры, живой веры, чтобы наша жизнь всегда была подтверждением нашей веры. Желаю, чтобы каждая коммуния святая, которую вы будете принимать, она была еще более радостной. Когда будете приступать к коммунии святой, поблагодарите Бога за этот великий дар. И я знаю, что переживания огромные, да? И улыбайтесь, потому что ваша улыбка – это просто космос. Потому что, знаете, улыбка всегда другая. Не может человек повторить улыбки такой, которая была там 3 секунды тому назад. Она все время новая. И в этом прелесть, когда человек чистый, а вы чистой душой, ваше сердце чистое, и в ваших глазах небо, и на ваших устах эта улыбка, это и есть та радость, которую дает только Господь. Пребывайте в этой радости, делитесь этой радостью, делитесь Богом, который приходит, чтобы быть с вами и для вас. Аминь. Сейчас, цяпер, дарагія дзеткі, запаліце свечкі ад пасхалак. Аккуратненько передаем это святло Христа, делимся гэтым святлом. Свечка, якую трымаеце, таксама сімвалізуе Езуса Хрыста, які уваскрос, які перамог смерць. І наша жыццё, жыццё кожнага хрысціяніна асвечанае менавіта святлом Хрыста. дзеці, да таго часу, як у час гэтай святой Імшы вы прыступіце да святой камуніі і прымеце цела Пана Езуса, адрачыцеся ад зла і граху, а таксама вызнайце сваю веру. Неўзабаве пасля вашага нараджэння бацькі і хросныя прасілі для вас ласку святога хросту і абавязаліся, што выхаваюць вас у веры і навучаць жыць так, як належыць дзецям Божым. Цяпер прыйшла хвіліна, каб вы самі вызналі веру і адракліся ад зла. Зрабіце гэта пры запалёнай пасхальнай свечцы, ад якой некалі ваш бацька запаліў хрысцільную свечку. Цяпер я буду задаваць пытанні, а вы моцна адпавядайце на гэтыя пытанні. Добра? Ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над табою? Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыш у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, нашага Пана, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыш у Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Падчас урачыстасці з нагоды першай святой камуніі дайце, дарагія дзеці, Пану Езусу таксама абяцанні. Ці абяцаеш прытрымлівацца ў жыцці Божых і касцельных наказаў? Ці абяцаеш паглыбляць сваю веру і рэгулярна наведваць урокі рэлігіі? Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Служи Богу, раз, души нас Прагнеш же, усё вас слухаць каждый час и в святой вытрваць же. О, Пане Боже, дзекі Цi, że z miłością otwarł drzwi. I w życiu Brać pragnę. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim życiu umierać. Бога адзінага ў Тройцы, міласэрнага і літасцівага, цярплівага і шчодрага на ласку, просім за ўсіх людзей на зямлі. Пане Езу, Ты збудаваў на зямлі касцёл з верных Табе людзей. Дапамажы, каб у нашыя дні ён абвяшчаў Евангелію ўсяму стварэнню і верна захоўваў Божыя запаведзі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты даў сваім апосталам і вучням уладу кіраваць наша жыццё на Божы шлях. Трымай у сваёй апецы святога айца Францішка, біскупа, усё духавенства, асаблівым чынам ксяндза пробашча Уладзіміра і святароў, якія працуюць у нашай парафіі. Цябе просім. Пане Езу, Ты нам дазволіў жыць у нашай прыгожай бацькаўшчыне. Навучы нас любіць яе, а кіраўнікам дай ахвоту клапаціцца аб духоўным і матэрыяльным дабрабыце грамадства. Цябе просім. Пане Езу, Ты ў сакрамэнце хросту з'яднаў нас з сабой, а сёння прыйдзеш да нас у святой камуніі. Дапамажы, каб мы заўсёды былі вернымі Богу і ўзрасталі ў Божай ласцы і любві. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты Узрастаў у сям'і разам з Марыяй і святым Юзафам. Просім Цябе за нашы сем'і, бацькоў хросных, а таксама за ўсіх настаўнікаў, выхавацеляў і нашых сясцёр, якія нас вучаць праўдам веры, каб Бог узнагародзіў іх працу і клопат здароўем і патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты сказаў: «Дазвольце дзецям прыходзіць да Мяне». Просім за ўсіх дзяцей і моладзь ва ўсім свеце, каб мелі магчымасць пазнаваць Бога і карыстацца Ягонымі ласкамі, якіх удзяляе праз святыя сакраменты. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане Езу, Ты сам кіруеш людзей да збаўлення. Просім за ўсіх нас тут прысутных на гэтай святой Імшы, каб узмацнёныя Божым Словам і хлебам эўхарыстычным, з надзеяй ішлі праз жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа адзіны ў Тройцы, Ты аказваеш нам сваю любоў, выслухай нашы малітвы і ўчыні, каб наша жыццё згаджалася з вызнаванай верай. Праз Хрыста, Пана нашага. У гэты асаблівы дзень мы адкрываем нашы сэрцы для Езуса і прыносім нашы сціплыя дары. Прымі, Пане, гэтую свечку, святло Хрыста і сімвал нашай веры. Хай яе святло асвячае цемру нашых сэрцаў, каб па прыкладу Марыі мы былі вернымі вучнямі Хрыста. Прыносім кветкі, сімвал нашай удзячнасці Богу за дар жыцця і веры, за нашых бацькоў, выхавацеляў і ўсіх тых, хто падрыхтаваў нас да гэтага важнага здарэння. Няхай удзячнасць нашых сэрцаў заўсёды ўпрыгожвае Твой алтар. Прымі, Пане, гэтую садавіну, сімвал нашых добрых учынкаў, якія з'яўляюцца выразам нашай любові і прагненнем дзяліцца гэтай любоўю з іншымі ў доме, школе, на вуліцы. Прыносім хлеб, сімвал адзінства і ахвяры, бо шматлікія перамоленыя зярняты сталіся гэтым хлебам. Дзякуем Табе, добры Божа, за ўсіх людзей, якія сваімі малітвамі і працай дапамагаюць нам узрастаць у веры. Пане Езу, праз гэтыя фотаздымкі хочам ахвяраваць кожнага, хто сёння першы раз прыме Цябе ў сваё сэрца. Хай заўсёды ў нашым жыцці будзе месца для Цябе. Прымі, Пане, дар нашых бацькоў, няхай прыпамінае нам пра гэты дзень першай святой камуніі і прыносіць радасць іншым. Дары Эўхарыстыі, хлеб, віно, вада, Езу, кожная эўхарыстычная ахвяра, памятка Тваёй смерці і ўваскрасення. Гэта найвялікшы дар, які Ты нам пакінуў, але мы часта аб гэтым забываем. Просім Цябе, улі ў наша сэрца радасць з кожнай святой імшы. Назавсёды, гэта моя. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане Бог наш Божа, мы звяртаемся да Цябе і пакорна просім, асвяці нашыя дары і праз гэтую ахвяру учыні нас саміх для Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты з адзінародным Тваім Сынам і Духам Святым, адзіны Бог, адзіны Пан. Не праз адзінства асобы, але праз адзінства сутнасці асобаў Тройцы. А тое, у што мы, дзякуючы Твайму адкрыццю, верым аб Тваёй славе, без адрознення вызнаем таксама аб Тваім Сыне і аб Духу Святым. Такім чынам, вызнаючы сапраўднае і вечнае боства, мы ўшаноўваем тры Божыя асобы адной сутнасці і роўнай велічы. Гэтую веліч праслаўляюць усе анёлы і арханёлы, херуфімы і серафімы, якія не перастаюць штодзённа паўтараць у адзін голас, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, асанна на вышынях, благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана, асанна на вышынях, асанна на вышынях, асанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Настоящий любви. Сегодня ў белым хлебе, маленькім і чыстым, прыйшоў да мяне Ты, Хрысце. Слаўлю Цябе сэрцам празрыстым. І хай са мною славяць усе жывёлы, птушкі, рэкі, таксама і зямля. Хвалу Цябе навекі. Хачу Хрысту аддаць жыццё, хоць і кароткае, няважна. Хачу я быць святлом Тваім і вечным агнём алтарным. Дай мне сілы такія, мой Бог, каб я шчыра любіў і верыў, каб я жыў так, як Ты навучыў, і крочыў дарогай збаўлення. Молімся. Пане наш Божа, сакрамэнт, які мы прынялі, і вера ў адзінага Бога ў святой непадзельнай Тройцы, няхай прынясуць нам збаўленне душы і цела, праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе, у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Паслухаем аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Успамогі, у аўторак Маці Божай Фацімскай, у сераду Маці Божай Добрай Рады, у чацвер а гадзіне 18 Маці Божай Нястомнай Дапамогі, пятніцу Беззаганнага Зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, у суботу Маці Божай Ружанцовай, у нядзелю 18 гадзін Маці Божай Міласэрнасці. Інтэнцыя святога Ружанца на месяц чэрвень. Молімся, каб Бог благаславіў супольнасць жывога Ружанца і іншыя малітоўныя таварыствы ў нашай дыяцэзіі. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 31 мая свята адведзінаў Найсвяцейшай Панны Марыі. У гэты дзень заканчваецца набажэнства маёвае. 1 чэрвеня ўспамін святога Юстына мучаніка. Гэты дзень гэта сусветны дзень дзіцяці. Заахвочваем маліцца за дзяцей і клапаціцца аб іх добрым рэлігійным выхаванні. 3 чэрвеня ў чацверг урачыстасць абавязковая Найсвяцейшага Цела і Крыві Пана нашага Езуса Хрыста, урачыстасць Божае Цела. Парадак святых імшаў у нашым касцёле, як у дзень святочны, у 9, 11, 13 і ў 18:30. Святой імшы о гадзіне 16 не будзе. Гэта першы чацверг месяца. Молімся аб шматлікія святыя пакліканні да святарства, манаскага жыцця і місійнага служэння. З 3 па 10 чэрвеня перажываем актаву Божага Цела. 4 чэрвеня, першая пятніца месяца, аддаем пашану Найсвяцейшаму Сэрцу нашага Збаўцы Езуса Хрыста, набажэнства о гадзіне 9 пасля малітвы ружанцовай. 5 чэрвеня ўспамін святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка. Гэта першая субота месяца, дзень малітваў да Найсвяцейшай Панны Марыі, набажэнства да Беззаганнага Сэрца Марыі пасля святой Імшы гадзіне 9. Наступная нядзеля, 6 чэрвеня, першая нядзеля месяца, нядзеля адарацыйная. Пасля святой Імшы гадзіне 9 выстаўленне Найсвяцейшага Сакраманту, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да 13 гадзіны. Пасля святой Імшы гадзіне 13 адбудзецца урачыстая працэсія, благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. У гэтым годзе ў сувязі з эпідэміяй каранавірусу працэсіі Божага Цела вуліцамі горада не будзе. Працэсія адбудзецца каля касцёла ў наступную нядзелю пасля імшы а гадзіне 13. У гэты дзень таксама ў наступную нядзелю перажываем дыяцэзіяльны дзень бацькі. Заахвочваем асабліва ў гэты дзень маліцца за нашых татаў, за нашых бацькоў, за жывых і за тых, якія ўжо адышлі да Пана. 1 чэрвеня распачынаецца чэрвеньскае набажэнства, будзем ушаноўваць Найсвяцейшае Сэрца нашага Збаўцы. Парадак набажэнства будзе такі самы, як і ў часе набажэнства маёвага, раніцай у 8:30, вечарам у 18 гадзін і ў нядзелю і ўрачыстасці пасля імшы гадзіне 13. Калі хто не можа прысутнічаць на гэтым набажэнстве ў касцёле, заахвочваем адпраўляць набажэнства пры прыдарожных крыжах, дома таксама у сваіх сем'ях. У закрыстыі сёння пры выхадзе з касцёла таксама можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем усім вам, дарагія мае, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Шановны ксёндз пробашч, якое шчасце прыйшоў мой Езус у маё сэрца, мой слаўны Бог, і пра гэты момант я памятаць буду, мне радасць вечную ён прынёс. Шановны ксёндз пробашч, мы твае дзеці, мы адчуваем, як любіш нас, табе дзіцячае, шчырае дзякуй, а за шумлівасць нашу прабач, удзячны мы, наш святар дарагі, што ў нашы сэрцы ты Езуса даў. І гэтую радасць праз дні і гады мы захаваем як слаўны дар. Вядома, цяжкая праца усіх спавядаць, кожнаму прабачэнне ў імя Хрыста Пана даць, атрымаць з рук святара прабачэнне Хрыста. Гэта Божая ласка і вялікая ёй цана. Вельмі вялікая радасць, першая святая камунія, аб якой у жыцці ніколі не забуду я. За тыя Божыя дары, якія атрымалі, вам, дарагія святары, падзяку складаю. Памятаеш, мама, як начарціла першы крыж на лобе маім, як маліцца мяне навучыла, любіць Бога усім сэрцам сваім. Памятаеш, тату, як у нядзелю, прям з любоўю на рукі свае і падымаў высока ў касцёле, каб бачылі Богу вочкі мае. Успамінаю сёння і малюся сардэчна, каб Пан Езус над намі трываў, каб ён у вас і ва мне застаўся навечна і на кожным шляху узмацняў. У гэты радасны для нас дзень з усяго сэрца хочам падзякаваць нашым бабулям і дзядулям, хросным бацькам, пану арганісце, моладзі, настаўнікам і выхавацелям, гасцям, якія прыехалі на наша свята, і ўсім, хто з намі падзяляе радасць нашай першай сустрэчы з жывым Езусам у святой камуніі. Сёння я прашу ў сэрцы Пана Бога, каб кожнага прысутнага тут ён благаславіў і асвяціў да сябе дарогу, каб з верай і любоўю на свеце добра жыў. Шаноўныя святары, ксёндз пробашч і ксёндз Раман. Сённяшні дзень для нас, бацькоў, гэта час падвойнай радасці, бо разам з нашымі дзецьмі мы ўспамінаем момант, калі мы першы раз прымалі Ісуса ў нашае сэрца. Не было б сённяшняга дня і гэтага свята, калі б не вашае святарскае служэнне. Хочам вам сардэчна падзякаваць за ўсю працу падрыхтоўкі, 2 гады навукі, нядзельнай святой імшы, за ўсе жыццёвыя парады, а перш за ўсё за служэнне нашым дзецям у сакраманце пакаяння і за ўдзяленне ім сакраманту Эўхарыстыі. Спадзяёмся, што гэта першае спатканне прынясе плён у наступных сустрэчах, што кожную нядзелю яны будуць прыходзіць на святую імшу, каб у ёй прымаць поўны удзел. А прысутнасць Бога ў іх сэрцы пераменіць іх жыццё, працу, навуку. Няхай Бог благаславіць вас за праўду і дапамогу. Яшчэ ад імя ўсіх бацькоў нашых дзяцей мы хацелі звярнуцца да нашых шаноўных сясцёр, сястры Галіны, сястры Анны, з вялікай падзякай ад усяго сэрца за тое, што вы сваёй дабратой і любоўю яшчэ больш той жа дабраты і любові разбудзілі ў нашых дзецях, за тое, што вы заўсёды былі побач, за тое, што мы, як бацькі, маглі заўсёды да вас звярнуцца за дапамогай, за добрым словам, за падтрымкай, за тое, што вялі 2 гады нашых дзяцей. Мы стараліся, канешне, вам дапамагаць, але, напэўна, больш вашага ўкладу, вашага ўдзелу ў гэтай справе, канешне ж, мы вельмі гэта цэнім. Дзякуем вам ад усяго сэрца. Конечно, вся наша ўдзячнасць сёння нашаму Богу, які сабраў нас у адну сям'ю і прыгатаваў для нас гэты цудоўны дзень, это цудоўнае надвор'е. І ўвогуле такая атмасфера, ведаеце, калі так хораша, добра, на сэрцы спакойна, то так і хочацца паўтараць за апосталамі, якія казалі калісьці да Езуса, як добра нам тут быць, і хацелі застацца тут надоўга. Але пан Езус кажа, што трэба ісці у свет, каб дзяліцца гэтай радасцю, каб дзяліцца гэтым светам Божым, які вы атрымалі ўсе. Тут ужо сказалі ўсе падзякі, але хацелася б ад імя нас усіх падзякаваць перадусім цяпер для дзетак, бо гэта іх свята, і вялікі дзякуй вам, дарагія дзеткі, першакамунійныя, за сведчанне вашай веры, за вашы адкрытыя сэрцы, сэрцы, якія цяпер напоўнены Богам. Памятайце заўсёды, што Бог прысутны, жывы Бог прысутны ў вашым жыцці. І няхай гэтая святая імша, першая камунія, якую вы прынялі, і наступныя камуніі святыя, якія вы будзеце прынімаць, каб заўсёды гэта быў той момант, калі Бог перамяняе нас, узмацняе нашу любоў, нашу веру. І праз нас, каб Бог перамяняў таксама сённяшні свет, перамяняў гэтую сітуацыю ў нашай радзіме Беларусі, каб наша Беларусь была, дзякуючы вам, дарагія дзеткі, дзякуючы веры, у якой вы трываеце, дзякуючы любові, якую вы прынялі і якой вы жывеце таксама, каб, дзякуючы гэтаму ўсяму, дзякуючы вам, Беларусь стала больш Божай. краінай. Наша бацькаўшчына, каб заўсёды была напоўнена Божым святлом, Божай справядлівасцю, Божай праўдай. І гэта ўжо залежыць ад нас і ад вас, дарагія дзеці. Вы будучыня нашай краіны. Калі я гляжу на гэта, калі была першая група, я таксама казаў, хто ведае, Бог ведае, добра ведае. Я веру ў то, што сярод вас могуць быць таксама, напэўна, усе будзеце прымаць удзел у перамяненні гэтага свету. Можа, хто будзе міністрамі сярод вас, а можа, хто і будзе прэзідэнтам нашай краіны. Чаму не? І галоўнае тое, што вы сёння прынялі Езуса і што вы хочаце жыць Езусам. Вы сёння назвалі Езуса сваім сябрам. Памятайце заўсёды, гэта ваш сябар. Гэта Бог, усемагутны Бог, але Ён таксама ваш сябар, ваш брат. Маем аднаго Айца, Айца Нябеснага. Таму жывіце гэтай верай, моцнай жывой верай. Перамяняйце гэты свет, перамяняйце нашу будучыню, будучыню нашай краіны. Каб я, як ужо казаў, гэта наша краіна, наша Беларусь была больш Божай краінай, больш праведнай, справядлівай, светлай. Вялікі дзякуй вам, дзеткі. Конечно же, вялікі дзякуй вам усім, дарагія мае, за вашу прысутнасць, за вашу любоў да Бога, да вашых дзяцей, за вашу веру. Перадавайце гэтую веру, падтрымлівайце гэтую веру, дапамагайце гэтым дзецям узрастаць у Божай ласцы. Дарагія дзеткі, цяпер гэта ўжо такая традыцыя ў нашай парафіі. Першую камунію святую мы прынялі хлеб жыцця вечнага, якой з'яўляецца камунія, найсвяцейшае цела і кроў нашага Збаўцы, але вы таксама атрымаеце хлеб. Так як дзеліцеся вы з Езусам, які жыве у вас, дзейнічае праз вас, таксама сёння падзяліцеся гэтым хлебам, які вы атрымаеце. Гэта таксама сімвал Езуса Хрыста, які добры як хлеб, і мы дзелімся, калі будзеце дзяліцца гэтым хлебам, дзяліцеся радасцю, дзяліцеся любоўю, дабрынёй сваёй, якая крыніцу мае ў самім Богу. Цяпер, калі ласка, падыдзем, і кожны з нас атрымае гэты хлеб. Я з анёламі. А цяпер на радаснае перажыванне гэтага свята, далейшае наша перажыванне, прымем цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.